Пахалёны Ісус Христос. Вітаю ўсіх на канале Ваш Станіслав. Сёння мы знаходзімся у такім незвычайным месцы у санктуарыі Андрэя Баболі, санктуарыі апекуна пінскай дыяцэзіі. Святы, які на першы погляд, які ўсе святыя, але ўсё ж такі это вельмі неардынарная асоба, нарадзіўся недалёка ад Вільна, гэта сённяшняя сталіца Літвы. У гэтым вялікім горадзе, у гэтай сталіцы закончыў семінарыю у езуітаў і свой святарскі шлях, пра які зараз мы разважаем, ён у большай частцы правёў на тэрыторыі сучаснай Беларусі і сустрэўся з Богам, як кажуць, знайшоў сваю смерць менавіта на тэрыторыі сучаснай Беларусі, на тэрыторыі горада Іванава, дзе гэта былі апошнія хвіліны яго служэння. Чалавек, які заслужыў быць святым, абвяшчаючы Божае валадарства. Нелёгкія часы. Абвяшчэнне Божага валадарства заключалася ў тым, што амаль што трэба было кожнага дня наражаць і ахвяроўваць сваё жыццё, бо ў кожную хвіліну можна было пазбавіцца яго. І святы Андрэй, ён не пабаяўся гэтай хвіліны і адважна ішоў і абвяшчаў Божае валадарства. Сёння, як ва гэтай урачыстасці Андрэя Баболі успомніў біскуп Велікаселец, які перажывае таксама свой юбілей 25-годдзя біскупскага пасведчання і 40-годдзя святарства, успомніў вось гэтыя часы атэізацыі, сказаў, што былі часы вельмі цяжкія, складаныя, але людзі, не саромеючыся веры, не баючыся смерці, абвяшчалі Божае валадарства. І паставіў такое важнае пытанне, якое сёння хіба што кожны з нас павінен паставіць. А мы сёння ў такія спакойныя часы баімся абвяшчаць Божае валадарства, хочам ці абвяшчаем? У чым складанасць? Таму што саромеемся? Ці як гэта выглядае? Нягледзячы на гэта, хацеў бы сёння зацытаваць словы чалавека, не ведаю гэтага чалавека, але у інтэрнэце пачуў, якія мне вельмі спадабаліся, дзе асоба кажа, што калі Бог хацеў стварыць дрэва, то запытаў у зямлі дазволу. Калі хацеў стварыць рыбу, то запытаў у вады. А калі хацеў стварыць чалавека, то паразмаўляў сам з сабой. Мы сёння сказалі з найсвяцейшай Тройцай. І як вынік гэтага, калі мы дрэва вырываем з зямлі, дрэва засыхае. Калі мы выймаем рыбу з вады, рыба таксама памірае. І, паважаны брат і сястра, калі чалавека адарваць ад Бога, мы таксама духоўна памрэм, загінем. Таму сённяшняя ўрачыстасць нагадвае нам, што як самі мы павінны дбаць пра кантакт з Богам, так перадусім абвяшчаць Божае валадарства, вось менавіта абвяшчаць тую праўду, што мы павінны каранямі трываць у Богу. А ўсё гэта для чаго? Гэта ўсё для таго, каб не загінуць, але мець жыццё вечнае. І дазвольце, што закончу гэты каротенькі ролік словамі святы Андрэй Баболя. Маліся за нас. Хвала Христу.